Напярэдадні прафесійнага свята медыкаў наша здымачная група правяла адзін дзень у Віцебскай абласной клінічнай бальніцы. Чалавечая нырка, бадай пакуль адзіны ўнутраны орган, функцыі якога дактары навучыліся ў нейкай меры замяшчаць. З работай аддзялення гемадыялізу і працэдуры, якая дазваляе падоўжыць жыццё, пазнаёмілася Юлія Устінова. Медыкаменты, строгая дыета і жыццё падпарадкаванае раскладу. Праз дзень на працягу некалькіх гадзін сеанс гемадыялізу. Працэдура, якая дазваляе чысціць арганізм пацыента з парушанай працай нырак ад лішняй вадкасці і таксінаў, жыццёвая неабходнасць для 5000 жыхароў Витебской области. На сегодняшний день нефрологическая служба состоит из нескольких таких веточек. Это консервативная такая нефрология, где лечат воспалительные процессы, иммуновоспалительные. Это у нас есть отделение нефрологии на 30 коек. И также почечно-заместительная терапия, которая тоже есть несколько видов. Калі ныркі не спраўляюцца са сваёй асноўнай функцыяй, каб выдаліць з крыві шкодныя рэчывы, ужываюць гемадыяліз. У Віцебскай вобласці працэдуру нырказамяшчальнай тэрапіі пачалі праводзіць у 91-м, і тады ёй маглі скарыстацца ўсяго 12 чалавек. Сёння гемадыяліз магчымы для ўсіх, хто мае патрэбу і не мае супрацьпаказанняў. Зараз у вобласці кругласутачна працуюць 7 аддзяленняў гемадыялізу, а з верасня 2015-го у Віцебскай абласной клінічнай бальніцы пачалі праграму трансплантацыі нырак. Толькі за мінулы год праведзена 38 перасадак, яшчэ 8 за 2 месяцы бягучага года. Пакуль пацыенты ў лісце чакання, іх падтрымлівае гемадыяліз і уважлівыя дактары. Попала на диализ, спасли, слава богу. Персонал хороший, уважительный, добродушный, относится хорошо. Как у нас говорит, все понимают друг друга. Здесь действительно добрый и отзывчивый медицинский персонал, как врачи, так и медсестры и нянечки. Находим взаимопонимание, коллектив старается. Ходят они к нам годами, мы их всех хорошо знаем, и они нас тоже, поэтому это как одна большая семья. Бывают и сложные пациенты, но благодаря слаженному коллективу все получается. Усе пацыенты аддзялення – інваліды першай групы. Сучасныя тэхналогіі дазваляюць падоўжыць жыццё і палепшыць яго якасць. Юлія Устінова, Леонид Табола, Навіны, Витебск.